Павел Павлович, віншуем у вашай асобе купалаўскі з лічбай 100. Дзякую вялікі. Звычайна значныя падзеі суправаджаюцца вялікімі клопатамі, але ж у якія моманты святочная атмасфера ўсё ж адчуваецца купалаўцамі? Сапраўды, мы святкуем наш 100-й юбілей фактычна штодня, дзякуючы нашай творчай працы. Гэта прэм'ернымі пастаноўкамі, гэта рэпертуарнымі пастаноўкамі, якія ўжо ідуць працяглы час на сцэне купалаўскага тэатра. Гэта разнастайнымі знакавымі праектамі, якія адбываюцца па-за купалаўскім тэатрам. 10 відэагісторый, кожная з якіх менш за хвіліну, і 100 гадоў гісторыі купалаўскага тэатра. Што магчыма данесці да гледача ў гэтых фрагментах? Мы не ставілі мэтай расказаць пра гісторыю купалаўскага тэатра, хутчэй пра сучасны стан тэатральнага мастацтва і засяродзілі ўвагу менавіта на нашым тэатры, паказваючы, наколькі важна захоўваць і развіваць беларускую драматургію, беларускае тэатральнае мастацтва, беларускую мову, акцёрскае майстэрства, рэжысуру. Мы праз гэта паказваем, што тэатральнае мастацтва з'яўляецца нашай нацыянальнай каштоўнасцю. Гэта алімп мастацтва Беларусі. І купалаўскі тэатр стараецца менавіта трымаць даволі высокі ўзровень, паказваючы свае лепшыя пастаноўкі для нашага гледача. Менавіта вы ў відэазвароце кажаце «Усе мы купалаўцы». Ад імя ўсіх прыхільнікаў? Все мы разам купалаўцы, все мы разам ляцім да зор. Гэта значыцца, што мы аб'яднаны. Аб'яднаны тыя, хто працуе дзеля купалаўскага тэатра. Гэта і акцёры, артысты нашага тэатра, гэта і рэжысёры, гэта ўсе службы, якія працуюць для таго, каб забяспечыць творчы працэс у купалаўскім тэатры. Гэта зразумела наш глядач, бо для яго, перадусім для яго мы працуем і ствараем мастацтва. Канешне, я хацеў бы марыць, што купалаўцамі было як мага больш людзей, які наведаюць купалаўскі тэатр. Але дзякуючы класіку нашай літаратуры Янку Купалі, імя якога носіць наш тэатр, ён акрэсліў фактычна базавыя, вельмі важныя, стратэгічныя мэты далейшага развіцця беларускай нацыі, якія актуальныя на сённяшні дзень. І вось калі мы аб'яднаемся у рэалізацыі гэтых мэтаў, то ўсе разам все наше грамадства, наша краіна становіцца купалаўцамі, і мы ўсе аб'яднаныя і імём нашага класіка. А ці ўшануюць купалаўцы ў юбілейны год песняра, чыё імя носіць тэатр? Мы плануем паставіць тутэйшых. Гэта будзе пастаноўка мастацкага кіраўніка, лепшага нашага рэжысёра Мікалая Пінігіна. Гэта будзе новая пастаноўка. Мы ўшануем памяць і творчасць і слова Купалы ў вязанцы, нашай найбольш вялікай пастаноўкай Паўлінкі, якую мы плануем зладзіць на дзень нараджэння Янкі Купалы ў супрацоўніцтве з літаратурным музеем Янкі Купалы. Дарэчы, шэраг знакавых праектаў адбудзецца па-за межамі купалаўскага тэатра. Дазвольце таксама ў вашай асобе павіншаваць Паўлінку з абвяшчэннем яе нематэрыяльнай гісторыка-культурнай каштоўнасцю. Увогуле Паўлінка — это школа купалаўца. Фактычна ўсе артысты, акцёры, якія прыходзяць на працу ў купалаўскі тэатр, праходзіць праз гэты спектакль, і гэта наш брэнд, гэта наша візітоўка, гэта тое, што цікавіць гледача. І сёння, нягледзячы на тое, што гэтая пастаноўка упершыню была зладжана ў 1913 годзе, пазней яна была пастаўлена ў Томску падчас эвакуацыі нашага тэатра літвінавым рэжысёрам, і гэта феномен. Даведалася пра яшчэ адзін сакрэт — дзень купалаўскага каля ратушы. Менавіта дзень купалаўскага каля ратушы, калі збіраецца публіка, жыхары горада Мінска, госці сталіцы нашай Беларусі, гэта дадатковая магчымасць прэзентаваць наш тэатр. І мы прадставім адмысловую пастаноўку, спектакль, зборны з розных музычных спектакляў нашага тэатра. Мы, канешне, зладзім дадатковыя мерапрыемствы, скіраваны на тое, каб прыцягнуць нашага гледача да актыўнасці, інтэрактыву і супрацоўніцтва, і можа такога ўзаемаабмену інфармацыяй аб тым, як яны ацэньваюць наш тэатр, працы з моладдзю, можа з дзецьмі.